кожний з нас учнів Христовим бив. За нас заступися, святий Казіміру, ласкавого збавцю, за грешних молів. Мы прагнем с тобою у райской краине хвалить Бога у Тройцы просеки. Мы прагнем с тобою у райской краине хвалить Бога у Тройцы просеки. Казіміру, наш величний княжа, ти світиш над краєм, як сонце промінь. З небесної Альчини ти нам посилаєш своєї чистої віри живий струмінь. З небесної Альчини ти нам посилаєш своєї чистої віри живий струмінь. Юнак беззаганный у княжеской короне, зов чистости цноту,
нас до правди назвавши шлях, ти в серця глибіннях покорним застався, погардів пошаною і вірним служив, нам світочем взяв у дорозі до Пана, как кожний з нас учнем Христовим бив, нам світочем взяв у дорозі до Пана, как кожний з нас учнем Христовим бив. За нас заступися, святий Казіміру, ласкавого спавцу за грешних молів. Ми прагнем з тобою у райській країні, хвалить Бога в Тройці про все веки. Ми прагнем з тобою у райській країні, хвалить Бога в Тройці про все веки. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Дорогі брати і сестри, вельми сердечно вітаю усіх вас, собраних сьогодні на гэтай Євхаристії, у день урочистості святого Казіміра, опікуна Літви, Білорусі, Польщі і одного з небесних заступників наших земель. Вітаю так само усіх, хто єднається з нами про сродки масової комунікації і разом з нами духовно удзельнічае ў гэтай святой імшы. Святы Казімір быў маладым князем, які ў сваім жыцці паставіў Бога на першае месца. Ён паказаў, што сапраўдная веліч чалавека заключаецца не ва ўладзе альбо багацці, але ў святасці, у вернасці Богу і ў любові да людзей. Сёння, святкуючы яго ўрачыстасць, будзем прасіць, каб праз яго заступніцтва Бог адарыў нашыя народы, наш народ Беларусь, дарам міру, асабліва тыя народы, хай дарам міру адорыць, дзе сёння пануюць войны і няма супакою. Думаю, што кожны з нас на гэтую Еўхарыстыю прыйшоў са сваімі справамі, чыма з падзякай Богу, хтосьці з нейкай просьбай. Усё гэта складаем Богу на гэтым алтары і просім, каб Ён нам благаславіў праз заступніцтва святого Казіміра. Брат Рыгор моліцца за памерлага Казіміра і ўсіх памерлых сямей Кацінель і Адамковіч. Я Богу аддаю усе справы, з якімі вы прыйшлі на гэтую Еўхарыстыю. І прашу таксама благаслаўлення для ўсіх беларусаў, якія жывуць і моляцца тут у Вільні і в аколіцах. А цяпер, мае дарагія, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай святой Еўхарыстыі, прызнаемся перад Богам у нашай грэшнасці і слабасці і просім аб міласэрнасці. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога наша. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, і адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами.
Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, Які береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Які береш на себе грехи свету, прими моление наше. Які сидиш праворучайся, Змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. молимся. Всемогутный Боже, служить Тебе это значить володарить. Просим Тебе про заступництво святого Казимира учини, как мы верно Тебе служили у святости и правде. Про Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читання з книги Левіта. Пан сказав Мойсею: «Промов до всей супольності ізраїльтянів і скажи їм: будьте святими, бо я, Пан, Бог ваш, святий. Не тримаю серце ненависті до брата свого. Открито поправ ближнього свого, каб не мець праз яго граху. Не шукай помсти і не тримай кривди на синов народа свого. Люби ближнього свого, як самого себе. Я, Пан, виконуйте мої постанови». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Той, хто поступає беззаконно і здійсняє справедливість, і говорить правду у серці своїм, хто язиком своїм не обмовляє, не чинить ближньому своєму зла. Пане, хто може жить у Твоїм
робіць паклёп на свайго суседа, хто з пагардаю глядзіць на злога, але хваліць тых, хто баіцца Пана. Хто може жить у Твоїм шатрі? Хто срэбра сваё не дае на ліхвярства і не прымае подкупу супраць нявіннага, хто так чыніць, не пахіснецца ніколі. Хто може жить у Твоїм шатрі? Читання послання святого апостола Павла до Філіпянаў. Браты, я ўсё лічу стратаю дзеля перавагі пазнання Хрыста Езуса, майго Пана. Дзеля яго я ўсё страціў і лічу смеццем, каб набыць Хрыста і апынуцца у ім не са сваёй справядлівасцю, якая паходзіць з закону, але з тою, якая паходзіць з веры ў Хрыста, са справядлівасцю ад Бога, заснаванай на веры, каб пазнаць яго і моц ягонага воскресення і саўдзельнічаць у цярпеннях ягоных, прыпадабняючыся да ягонай смерці, каб нейкім чынам дасягнуць у воскрешэнні з мёртвых. Не тое, каб я ўжо атрымаў гэта і ўжо стаў дасканалым, але я імкнуся атрымаць тое, дзеля чаго мяне здабыў Хрыстос Езус. Браты, я не лічу, што ўжо атрымаў гэта, але толькі забываю тое, што за мною, і сягаю да таго, што наперадзе. Паводле мэты імкнуся да высокага паклікання Божага ў Хрысце Езусе. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Хвала Табе, Слово Божае. Слава Тобі, Слово Божає. Новую заповедь даю вам, кажа Пан, каб вы любілі адзін аднаго, як я полюбіў вас. Слава Тобі, Слово Божає. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Chwała Tobie, Panie. U той час Jezus сказав своїм учням: «Як мене полюбив Отець, так і я полюбив вас. Заставайтеся у моей любові. Коли будете заховувати мої заповіді, застанетеся у любові моєї, як і я заховав заповіді Отця моєго, і застаюся у ягоной любові. Это я сказав вам, каб моя радость была у вас, и каб радость ваша была полной. Вось заповедь моя, каб вы любили один одного, як я полюбил вас. Ніхто не має большей любові за тую, коли хто життя своє віддає за сябру своїх. Ви, сябри мої, коли робите тое, что я наказываю вам.
Я уже не называю вас слугами, бо слуга не ведає, що робить ягоний господар. Я ж назвав сябрами вас, бо усе, що чув від Отця Моєго, я сказав вам. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і призначив, щоб ви йшли і приносили плон, і щоб плон ваш тривав. Щоб Отець дав вам тоє, чого тільки попросите в ім'я Моє. Гэта наказую вам, щоб ви любили один одного. Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Дорогие браты и сестры у Христе, кожны год, калі надыходзіць урачыстасць святого Казіміра, Вільня нібы дыхае крыху інакш. Горад становіцца больш жывым, на вуліцах з'яўляецца асаблівы рух. Людзі з розных краін і гарадоў прыязджаюць сюды, у сталіцу Літвы. І ўсё гэта з аднаго маладога князя, які жыў больш за 500 год таму назад. Старажытнае паданне распавядае вельмі прыгожую гісторыю. Калі на світанні ў кастрычніку 1458 года ў Кракаве у Вавельскім замку нарадзіўся другі сын караля Казіміра Ягелончыка і каралевы Альжбеты, стаяла халодная і дажджлівая восень. Але пад акном пакоя, дзе нарадзіўся каралевіч, раптам здарылася нешта дзіўнае. Старая яблыня зноў зацвіла, а з навакольных пасек зляцеліся пчолы і абляпілі ўсе яе кветкі. Людзі казалі, гэта нейкі знак. Гэты хлопчык будзе чалавекам вялікай славы. І сапраўды, прайшло больш за 500 гадоў, а імя святога Казіміра гучыць сёння ў Вільні, у Літве, у Беларусі і ў Польшчы. Але яго слава не ў вайсковых перамогах і не ў палітычнай уладзе. Яго сапраўдная слава у яго святасці. Менавіта тут, у гэтай цудоўнай барочнай капліцы святога Казіміра, знаходзяцца яго рэліквіі. І гэтае месца ўжо стагоддзямі з'яўляецца сэрцам малітвы для ўсёй гэтай зямлі. Калі ўваходзіш у катэдру і падыходзіш да гэтай капліцы, цяжка не адчуць асаблівую атмасферу. Тут заўсёды ціха, тут заўсёды нехта моліцца. Тут знаходзяцца людзі розных народаў і моваў. І кожны прыносіць сюды свае клопаты, сваю гісторыю і сваю надзею. А ўсё гэта пачалося з жыцця аднаго чалавека. Браты і сёстры, сённяшняе Божае Слово дапамагае нам зразумець, чаму менавіта ён, святы Казімір, стаў святлом для гэтага народа і для нашых зямель. У першым чытанні Бог кажа праз Маісея: «Будьце святымі, бо я, Пан, Бог ваш, святы». Гэта вельмі просты і адначасова вельмі важны і складаны заклік. Бо святасць – гэта не нешта адарванае ад жыцця. Гэта спосаб жыць сярод людзей. Гэта заклік, які Бог накіроўвае да ўсяго свайго народа. Не толькі да манахаў ці да сясцёр законных, не толькі да святароў, але да кожнага хрысціяніна. І Бог адразу тлумачыць, што значыць святасць. Не трымаць нянавісці ў сэрцы, не шукаць помсты, любіць бліжняга як самога сябе. Мае дарагія, святасць – гэта не ўцёкі ад звычайнага жыцця. Святасць – гэта спосаб жыць сярод людзей.
Менавіта так жыў святы Казімір. Калі слухаць гэтыя словы сёння, цяжка не думаць пра тое, што адбываецца ў сённяшнім свеце. Мы жывём у час, калі зноў ідуць войны, калі ва ўкраіне ўжо некалькі гадоў гінуць людзі, калі на Блізкім Усходзе зноў гараць гарады. І чалавек пачынае задаваць сабе пытанне, чаму чалавецтва зноў і зноў вяртаецца да нянавісці. І менавіта ў такія часы постаці святых становяцца асабліва важнымі, становяцца такімі знакамі для нас. Святы Казімір нарадзіўся ў каралеўскай сям'і Ягелонаў. Ён быў сынам караля і меў перад сабою вялікую палітычную будучыню. Але людзі, якія ведалі яго, гаварылі пра нешта іншае. Яны казалі пра яго малітву і пра яго вернасць Богу. Ёсць такая старая віленская гісторыя. Распавядаюць, што часам, яшчэ вельмі маладым, ён прыходзіў маліцца ў касцёл так рана, што дзверы былі яшчэ зачыненыя. І тады яго знаходзілі на каленях перад закрытымі дзвярыма. Неаднойчы ў нейкім старым касцёле можам убачыць абраз святога Казіміра, які моліцца ў поцемку перад дзвярыма зачыненага касцёла. Ён проста маліўся там у цішыні. Вельмі шанаваў Маці Божую і часта маліўся гімнам у яе гонар «Omni die dic Mariae, mea laudes anima». «Кожны дзень Марыю, душа мая, усхваляй». Перад смерцю, калі ведаў, што сястра смерць ужо блізка, святы Казімір загадаў пакласці пергамент з гэтым гімнам сабе ў труну. І ў 19 стагоддзі, калі адбылася першая эксгумацыя яго рэліквіяў, менавіта ў яго труне быў знайдзены гэты гімн. Святы Казімір быў прыкладам глыбокай пакоры. Ён мог бы скарыстацца сваім становішчам каралевіча, выкарыстаць уладу для асабістых інтарэсаў. Але замест гэтага ён выбраў жыццё ў абмежаваных матэрыяльных выгодах, паглыбленае жыццё малітвы, духоўнае развіццё і дапамогу іншым. Для яго галоўным было служэнне Богу і падтрымка тых, хто найбольш быў у патрэбе. Гэта вельмі ярка выяўлялася ў яго гатоўнасці перанесці цяжкія ўмовы ўлады і розных палітычных інтрыг, каб захоўваць заўсёды сваю духоўную чысціню і ў кожным моманце служыць Богу. Гэта вельмі важны і моцны вобраз для нас сёння. Князь, які меў усё – уладу, багацце, славу, стаіць на каленях перад Богам. І, магчыма, менавіта ў гэтым і заключаецца таямніца яго святасці. Так жыў святы Казімір. Браты і сёстры, святы Казімір таксама добра разумеў, што вера павінна выяўляцца ў канкрэтных учынках. Гучыць мне тут у вушах словы святога Якова апостола «Вера без учынкаў мёртвая». Ён быў вядомы сваёй любоўю да бедных. Ён дапамагаў ім, падтрымліваў іх, падтрымліваў хворых, заступаўся за несправядліва пакрыўджаных. Удовы тагачасныя яго называлі апекуном, сіраты бацькам, а няшчасныя суцяшальнікам. Калі нехта папракаў яго, што каралевічу не варта у двукосці зніжацца, служачы жабракам, ён адразу адказваў: «Няма нічога больш годнага, чым служыць самому Хрысту у бедных». І ў гэтых словах вельмі выразна гучыць сённяшняе Евангелие, дзе Езус кажа: «Вось запаведь моя, каб вы любілі адзін аднаго, як я полюбіў вас». Гэта вельмі простыя словы, але каб людзі сёння сапраўды пачалі жыць паводле іх, свет сапраўды быў бы іншым. Не было б войнаў, не было б нянавісці, не было б столькі страху, не трэба было нікуды ўцікаць. Святы Казімір не быў воінам,
Ён не заваёўваў краінаў. Ён не пакінуў пасля сябе вялікіх палітычных рэформаў, але ён пакінуў нешта больш важнае. Прыклад жыцця, у якім Бог стаяў на першым месцы. Святы Казімір проста жыў Евангеліем. І таму людзі ўжо пры жыцці Казіміра адчувалі ў ім нешта асаблівае, штосьці, што давала ім убачыць Божу любоў у чалавеку. Калі Казімір захварэў на сухоты, тагачасныя лекары прапанавалі яму спосаб лячэння, які супярэчыў яго абяцанню чысціні альбо яго шлюбу чыстасці. Ён мог выбраць здароўе. Ён мог выбраць доўгае жыццё. Але ў такой сітуацыі ён адказаў: лепш страчу кароткае зямное жыццё, чым праз грэх страчу жыццё вечнае. Гэта словы чалавека, які сапраўды верыў у Бога і жыў у глыбокай сувязі з ім у штодзённасці. Калі ён памёр у 1484 годзе у нас, у Гродні, яму было толькі 25 гадоў. Але ўжо праз некалькі дзесяцігоддзяў яго культ стаў настолькі моцным, што людзі з усёй тагачаснай краіны прыязджалі ў Вільню маліцца каля яго магілы. У 17 стагоддзі для яго рэліквій была пабудавана гэта цудоўная капліца ў нашай катэдры, у якой мы цяпер знаходзімся. Гэта капліца стала сапраўднай жамчужынай барока і адным з найпрыгажэйшых месцаў малітвы ў гэтай нашай частцы Еўропы. Каралі і вялікія князі прыходзілі і прыязджалі сюды маліцца. Пілігрымы ішлі і ідуць сотнямі кіламетраў, каб толькі на хвіліну пастаяць каля гэтага святога саркафага, дзе перахоўваюцца яго святыя мошчы. І ўжо тады, некалькі стагоддзяў таму, Вільню пачалі называць горадам святога Казіміра. Але ёсць яшчэ адзін вельмі прыгожы віленскі звычай, які ведае кожны жыхар гэтага горада. Кожную вясну ў Вільні адбываецца кірмаш казюкі. Тысячы людзей выходзяць на вуліцы, горад напаўняецца рамёствамі, музыкай, колерамі, пахам хлеба, мёду, шашлыкоў таксама. Людзі купляюць знакамітыя віленскія пальмы, якія сталі сімвалам гэтага свята. Гэта, мае дарагія, не проста фестываль. Гэта памяць пра святога, які стаў часткай культуры і душы гэтага горада. І калі ідзеш па гэтым кірмашы, можна адчуць, што вера – гэта не толькі малітва ў касцёле. Вера можа пранікаць у культуру, у традыцыю, у жыццё народа. Святы Казімір стаў такім святлом для гэтага народа, для гэтай зямлі. І таму сёння, калі мы, беларусы Вільні, святкуем яго ўрачыстасць, гэта свята становіцца і нашым. Бо Вільня заўсёды была горадам, дзе перапляталіся гісторыі народаў. Тут маліліся беларусы, літоўцы, палякі, украінцы, яўрэі. Тут сустракаліся культуры і мовы. І святы Казімір нібы нагадвае нам сёння. Сапраўднае адзінства нараджаецца не з палітыкі, але з сэрца, якое шукае Бога і шануе другога чалавека. Апостол Павел у сённяшнім другім чытанні кажа: «Я ўсё лічу стратою дзеля перавагі пазнання Хрыста Езуса». Браты і сёстры, гэта словы чалавека, які зразумеў, без Бога ўсё іншае губляе сэнс. Гэта словы вельмі добра апісваюць жыццё святога Казіміра. І яны, гэтыя словы, патрэбныя нашаму часу, сучаснаму чалавеку. Бо сёння свет часта жыве паводле іншай логікі. Логікі сілы, канфліктаў, варожасці. Мы сёння бачым гэта ва ўкраіне, бачым гэта сёння таксама на Блізкім Усходзе. І чалавек, гледзячы на гэта ўсё, можа страціць надзею. Але святы Казімір сёння нагадвае нам, будучыню свету вырашаюць не толькі арміі і палітыкі,
Яе вырашаюць людзі сумлення. Людзі, якія выбіраюць мір замест нянавісці, любоў і прабачэнне замест помсты, служэнне замест улады. Таму, браты і сёстры, мы сёння молімся. Святы Казімір, апякун Вільні і нашых земляў, маліся за наш свет, маліся за Беларусь і Літву, маліся за Украіну, маліся за Блізкі ўсход і выпрасі для нас сэрца, якое не паддаецца ненавісці, але выбірае любоў Хрыста. Амен. Вызнаем цяпер нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны, святы, каталіцкі і апостальскі касцёл, адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Сёння мы ўшаноўваем памяць святога Казіміра Каралевіча, які з вялікай вернасцю служыў Богу і чалавеку. Праз яго заступніцтва прадставім нашаму нябеснаму Айцу нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён быў знакам святасці ў свеце і нястомна абвяшчаў Евангелие любові, заклікаючы людзей да жыцця паводле Божых запаведзяў. Пане, выслухай нас. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Молімся за папу, біскупаў і святароў, каб па прыкладзе святога Казіміра яны былі людзьмі глыбокай малітвы, справядлівасці і служэння Божаму народу. Пане, выслухай нас. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў і народаў, каб Бог адарыў іх духам мудрасці і справядлівасці,
А ў свеце перамаглі згода і мір, асабліва ва ўкраіне і на Блізкім Усходзе. Пане, вислухай нас. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Молімся за нашыя краіны, Літву, Беларусь, Польшу і Украіну, каб народы гэтых зямель, натхнёныя святасцю святога Казіміра, будавалі сваё жыццё на прынцыпах справядлівасці, міру, любові да бліжняга. Пане, вислухай нас. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Молімся за моладзь, каб прыклад святого Казіміра дапамагаў маладым людзям будаваць жыццё на веры ў Бога, захоўваць чысціню сэрца і адвагу ў служэнні праўдзе. Пане, вислухай нас. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Молімся за ўсіх, хто пакутае ад несправядлівасці, беднасці і воін, каб яны адчулі падтрымку і дапамогу ад супольнасці, і каб іх сэрцы былі напоўнены надзею і міласернасцю. Пане, вислухай нас. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Молімся за нас, сабраных на гэтае Еўхарыстыі, і тых, хто лучацца з намі праз сродкі масавай камунікацыі, каб праз заступніцтва святога Казіміра мы ўмелі жыць паводле Евангелія і станавіліся сведкамі любові Хрыста ў нашым штодзённым жыцці. Пане, вислухай нас. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Боже наш Ойча, Ты адарыў святого Казіміра ласкаю вернасці і святасці сярод справаў гэтага свету. Выслухай малітвы, якія мы з даверам узносім да Цябе, і праз заступніцтва святого Казіміра вядзі нас шляхам Євангелля, праз Христа, Пана нашага. Вкусная хвала, могутность Добрыня, благодаря
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дар, яке мы Тебе складаем, и распали у нас огонь любови, якая горела у серці святого Казіміра подчас гэтай ахвяры, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Духом Твоим, Упору серці, возносим их для Бога. подякуєм Пану Богу нашому. Он это и справедливо. За правды Гота это и справедливо, слушна и избавенна. Каб мы завсюди, усюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойча, всемогутный, вечный Божа, у супольности святых зяет Твоя слава, Богу венчаючи их заслуги, Ты венчаешь плен Твоей ласки. Их життя Ты даешь нам, як приклад. Праз их заступництва нам допомагаешь, а в супольности с ими даешь нам обетованную спадщину. Их свечание дає нам силу, каб мы могли перемогчи у духовной боротьбе и разом со святыми отрымать неувядальный венок хвалы. Праз Христа Пана нашего. Тому з аньолами и арханьолами, з усіми святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними скликаючи. Святий, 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 Господь всемогутний, небо і земля, полия хвали Твоей, Госанна на вышинах, благословленный Той, кто приходит у имя Бога, Госанна на вышинах. Сапраўды Божа, Ты святый и справедливо хвалить Тебе усё Твое створение, бо праз Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, дійсною моцею Духа Святого Ты усё оживляешь и освячаешь, и неспинно збираєш народ свой, ка под усходу сонця и до заходу, складав імені Твоему чистую ахвяру. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего гэтые дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб стались яны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказав здійснять гэтую таямницу. Бо он у тую ночь, коли был выдадены, узяв хлеб и подяку Тебе складаючи благословив, ламав и раздавал своим учням, кажучи: «Бярите и ешьте з гэтага усе, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас
буде видана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Отвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне не ўбавшэсце і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якою Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, стали одним телом и одним духом у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбранікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыяй, са святым Юзефом, яе абраннікам, са святымі апостолами Тваімі і слаўнымі мучаникамі, за святым Казімірам і усімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, со слугой Твоим папом нашим Львом, біскупом нашим Гінтарасом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленым. Будь милостивы до просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стоїть перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеяних по світі дітей Твоїх, наших померлых братов и сестер, и усіх, хто у ласce Твоей одышоў з гэтага свету, милостиво прыми у валадарства Твое, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоей хвале. Праз Христа Пана нашага, праз якога адурвае свет усялякімі добротамі. Праз Христа з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, каб отпустив нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди
щоденного дай нам сьогодні, і отпусти нам провини наші, як і ми отпускаєм виноватим нашим, і не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пanie, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою наші дні, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на віру костела Твоего, і будь ласкавий згодно з Твоєю волей, одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні. Amen. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближньому знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бяре на сябе грахи світу, благословенные, покликанные на вечеру ягоную. Panie, Я не варты, как Ты увайшов до мяне, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя.
Помолимся. Добрий Боже, Ти умацавав нас евхаристичним хлебом. Учини, каб ми, керуючися прикладом святого Казіміра, з радосним серцем ішли шляхом Твоїх наказів, праз Христа Пана нашого. Нехай Богу і святому Казіміру буде хвала за нашу супольну молитву. Велике дякую вам, дорогие браты и сестры, что так активно и лично собрались в этой каплице, каб святого Казіміра просить об заступництве, каб прославить Бога. Велике дякую так само нашей пані органістці Євгенії з хором за то, что так старались упригожить нашу литургию своим спевом, так само нашим министрантам, и старейшим, и молодшим, которые так само пришли, каб служить при алтарі, каб Богу хвалу отдавать. Нехай Бог усім вам узнагородить. А як у францишканському ордені говорим, нехай узнагородить вам усім святий наш отець Францишек. Зараз поблагославлю на закінченні мши святой, потім помолимся літанією до святого Казіміра і уділю благословлення реліквіями этого святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Тривайте у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Ojcze z nieba Boża, Synie, Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętая Trójca Jedyny Boża, Świętая Maryja, Święty Kazimir, Лілея цнотливости, палаючая походня у Доме Божим, опекуня Белоруссии, Литвы и Польши, узор для владаров этого свету, люстра справедливости, лекар ослабелых, приклад терпливости, той, хто не зважав на власний королевський сан, ушанувальник Бога, послідовник Христа, вірний слуга Марії, сутішальник засмучених, той, хто приносить оздоровлення хворим, допомога канаючим, криниця добрині, розповсюджувальник святої віри, Отець убогих і сиротів, юнак беззаганний, приклад покори і доброзичливості, радость і хвала города Вільні, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, молися за нас, святий Казімір, каб сталися ми годними обіцяння у Христових. Молимся, Боже, Ти одарив святого Казіміра Королевича, який жив при королевськім дворі і був продвергнутий спокусам світу, ласкою життя у святості. Просим Тебе, как праз Его заступництво мы научились отрывать наше сердце от часовых радостью и кнулись до вечных, праз Христа Пана нашего. Аминь. Про заступництво святого Казіміра, нехай Бог вас благословляє і стерігає у ім'я Ісса і Сина, і Духа Святого.